9 мая у Беларусі адзначылі дзень перамогі. 74 гады таму скончылася вялікая айчынная вайна. Яна доўжылася з 1941 па 1945 год і была часткай другой сусветнай вайны, найбуйнейшага збройнага канфлікту ў гісторыі чалавецтва. Агульнарэспубліканскія святочныя мерапрыемствы ў гонар 74-й гадавіны перамогі прайшлі па ўсёй краіне, у тым ліку і на Шклоўшчыне. У гэтым годзе надвор'е не парадавала шклаўчан цёплым сонейкам. Аднак, нягледзячы на гэта, каля помніка загінулым салдатам сабралася нямала людзей, каб успомніць гады ліхалецця, хвілінай маўчання ушанаваць памяць загінуўшых у той страшнай вайне і падзякаваць тых, хто выжыў за мірны час. Традыцыйна ўрачысты мітынг прайшоў каля мемарыяльнага комплексу «Памяць». Пад калакольны перазвон кіраўніцтва раёна сумесна з воінамі інтэрнацыяналістамі, сваякамі ветэранаў вайны, прадстаўнікамі арганізацыі усклалі кветкі да помніка загінулым у вялікай айчыннай вайне. З віншаваннямі да жыхароў Шклоўшчыны звярнуўся старшыня раённага выканаўчага камітэта Александр Титок. Примите искреннее поздравление с 74-й годовщиной Великой Победы. 9 мая 1945 года вошло в историю как день, подаривший нам понимание ценности жизни и мирного неба над головой. Позади остались кровь, боль, страдания, утраты. Впереди жизнь, которую нужно было отстраивать заново. Сегодня мы, дети, внуки, правнуки, вспоминаем тех, кто в тяжелейших условиях, не щадя своих сил и здоровья, отстоял нашу победу. Ценой невероятного напряжения на фронтах, каждодневного подвига в тылу, завоевывалась великая победа. Главным оружием нашего народа всегда была вера, а оружие армии – честь, мужество и патриотизм. Дорогие ветераны, искренняя вам благодарность за то, что вы сделали в годы войны, за ваш труд в послевоенный период. Здоровья вам на долгие годы. Пусть этот праздник придаст вам сил, оптимизма и радости. Низкий поклон вам за жизненную мудрость и активную гражданскую позицию. Уважаемые жители Шклоўшчыны, наш святой долг сегодня – сохранять историческую память о победе. Помнить, как много крови пролито за нашу землю, как много жизней отдано за право быть свободной и единой страной. Давайте будем дорожить самым ценным, что есть у человека – жизнью. Пусть наши дети будут счастливы и живут под мирным небом. С праздником вас! Днем Великой Победы! А дамя моладзі словы віншавання ў глыбокай удзячнасці ветэранам за іх подзвіг прагучалі ад Валерыі Ключнікавай. Цэнтрам правядзення святочных мерапрыемстваў па даўняй традыцыі стаў гарадскі парк. Жыхароў і гасцей раёна з вялікім святам днём перамогі віншавалі салісты і танцавальныя групы раённага дома культуры, выхаванцы дзіцячай школы мастацтваў і многія іншыя. Працавалі гандлёвыя рады і беларускія падворкі. Рэалізоўваліся духмяныя шашлыкі. Смачная салдацкая каша і многае іншае. Арыгінальна сёлета падышлі да афармлення свайго падворка кіраўніцтва і работнікі адкрытага акцыянернага таварыства «Амкадор Шклоў». Палатка ў ваенным стылі, імправізаваны салдацкі прывал і, вядома ж, смачная каша. Усё гэта чакала наведвальнікаў падворку сельгасарганізацыі. Прайшлі выставы творчых работ народных умельцаў раёна, цэнтра дзіцячай творчасці «Прамень», дзіцячай школы мастацтваў. Раённы краязнаўчы музей падрыхтаваў экспазіцыю на ваенную тэматыку. Праводзіліся розныя майстар-класы. Усе жадаючыя маглі прыняць удзел у бяспрогрышных латарэях, набыць на памяць сувеніры, вядома ж, добра адпачыць. У гэты ж дзень прайшоў адкрыты турнір па класічным пауэрліфтингу сярод юнакоў, мужчын і жанчын, прысвечаны Дню перамогі. 80 атлетаў прынялі удзел у спаборніцтвах з розных куткоў Беларусі, а таксама гарадоў Сафонава і Гагарын Расійскай Федэрацыі. Сярод удзельнікаў спаборніцтваў быў ганаровы госць, чемпион Европы, серебряный призер чемпионату свету, чемпион республики Артем Савельев. Здесь я уже второй раз. Впечатление у меня хорошее. Город гостеприимный. Все проходит на высоком уровне. Приехала вот, даже с другой страны приезжают. То есть уровень хороший проведения чемпионата.
Также приезжают знакомые, друзья, вместе выступаем, то есть все дружелюбно. На адкрытай спартыўнай пляцоўцы дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы ў гарадскім парку спартсмены спаборнічалі ў жыме лёжа і становай цязе. Прычым займаюцца гэтым відам спорту і удзельнічаюць у спаборніцтвах нават спартсмены з парушэннямі апорна-рухальнага апарата. На сваім уласным прыкладзе атлеты показалі прысутнай на спаборніцтвах моладзі, як можна сябе праявіць і далучыцца да здаровага ладу жыцця. Захотелось быть сильным, да? Захотелось повыступать. Вот сначала занимался как бы для себя, потом узнал, что вот, ну тоже можно сказать, узнал, что есть такой вид спорта, решил повыступать. Ну, начал именно конкретно заниматься уже по программе, какие-то результаты начались появляться, потом начал выступать на соревнованиях, ну, республиканских среди с поражением опорно-двигательного аппарата. Ну, мотивация, конечно, себя постоянно мотивируешь. Года 2 назад начал выступать, пока вот 2 раза на республике среди инвалидов первые места занимал по пауэрлифтингу. Ну, немножко армрестлингом, там, ну, тоже медали есть, за 3 места. Ну, в основном только вот эти пока медали. Разряд кандидат в мастера спорта выполнил был. В принципе, можно сказать, на первых соревнованиях. Ну, сейчас стремлюсь мастера спорта выполнить. Ну, а дальше как будет получаться. Сам я являюсь мастером спорта по пауэрлифтингу среди спортсменов с поражением опорно-двигательного аппарата. Мне сейчас полных 67. Мастером стал в 60 лет. Вот. На чемпионате республики в Минске, это было в 2012 году, я выполнил норматив мастера спорта. В весовой категории 90 килограмм я пожал 145 килограмм, что является нормативом. Лёгка падаецца гэты від спорту і деликатным жаночым рукам. Я совсем недавно, 2 года соревновательных у меня и 3 года я просто вообще как пришла в зал. Мне нельзя было спортом заниматься вообще никаким. У меня освобождение от физкультуры было по медицинским параметрам. Ну, а как пришли все-таки к этому виду спорта? Как решились? Не знаю, пошла в зал. Изначально я просто хотела научиться подтягиваться. Мне очень нравилось подтягиваться, я не умела. И получилось. Потом начали уже дальше как-то с тренером прокачивать все остальные группы мышц. И как-то получилось. Пришла в зал, потянула сразу 60 килограмм на первой тренировке. Вот. Сейчас у меня максимальный 162,5 на последних соревнованиях потянула. За 2 года. Усяго ж па выніках турніру дыпломамі, медалямі, а таксама кубкамі ў абсалютным першынстве былі ўзнагароджаны лепшыя спартсмены. Увечары на пляцоўцы каля раённага дома культуры прайшоў святочны канцэрт «Мы праўнукі слаўнай перамогі». Сваімі канцэртнымі нумарамі радавалі ўсіх гледачоў салісты раённага дома культуры і дзіцячай школы мастацтваў. На канцэрце гучалі знаёмыя ўсім ваенныя песні. І па традыцыі свята скончылася урачыстым салютам.